Уладзімір Ліпскі. Стрэлы над старым акопам. Дакументальная аповесць. Указ Прэзідыума Верхоўнага Савета СССР аб узнагароджанні малодшага лейтэнанта міліцыі Сцяпанова Вячаслава Мікалаевіча ордэнам Чырвонай зоркі. За мужнасць і самаадданыя дзеянні, праяўленыя пры выкананні службовага абавязку, узнагародзіць малодшага лейтэнанта міліцыі Сцяпанова Вячаслава Мікалаевіча ордэнам Чырвонай зоркі пасмяротна. Старшыня Прэзідыума Верхоўнага Савета СССР Константин Чарненко, сакратар Прэзідыума Верхоўнага Савета СССР Тангиз Ментешашвілі. Москва, Кремль, 15 лютага 1985 года. Гадзіннік жыцця кожнага чалавека выстуквае адвечную марзянку. Ці так, ці не так. Як у маятніка, туды-сюды, уверх, уніз, улева, управа. І ўсе складанасці разумнага існавання на зямлі у двух вымярэннях: дзень, ноч, цяпло, холад, радасць, гора, смех, слёзы. Каля дняпроўскіх круч пад Рагачовам, дзе над старымі акопамі стаяць салдацкія бярозы ўдовы, сутыкнуліся дабро і зло, подзвіг і злачынства. Кожны атрымаў сваё: зло — ганебную смерць, дабро — бяссмерце. Пра зло напісана 10 тамоў судовай справы. Іх ніхто не прачытае, яны ўжо ў архіве часу. Я ж хачу ўславіць дабро і подзвіг, якія на зоркавым небе бяссмерця запаліў участковы міліцыянер Вячаслаў Сцяпанов. Глава 1. Спазніцца можаш ты настрэчу з сонцам, яно паўторыць свой кругазварот. Спазніцца можаш ты настрэчу з морам, яму грымець, шумець мільёны год. Спазніцца можаш з каменем сустрэцца, яму няма чаго ў жыцці спяшыць. Але са мной настрэчу не спазніся, бо ад яе залежыць жыць, не жыць. Максім Танк. Слава спяшаўся ў Гомель, гатоў прасіць маліць вадзіцеля: выпусці, браток, крылы, узляці над гаем, рунню, перамахні над рэчкамі і шлагбаумамі. Ды дзе ж дапросішся, адкуль яго такія крылы? Аўтобусу хаця б бензіну хапіла. Слава навастрыў вушы, пачаў прыслухоўвацца да матора. Ён, прафесійны вадзіцель, пачуў мелодыю, якую можна выводзіць толькі натхнёны спявак. Заслухаўся і зноў паляцеў на крылах кахання да сваёй Іркі. Яна нарадзілася вясною, і сама вясна. Прыдумалі ж людзі снягурку, снежную каралеву, а Ірка вясна. З вяселля такая. На галаве вянок кветак, ад яго белымі косамі спадаў карункавы вэлюм. Белае плацце аж да белых чаравічак і белыя калы ў руках з белымі пальчаткамі. Вяселле ад колеру белага іскрылася на яе тварыку. Прырода майстрыха не пашкадавала часу, каб вылепіць яе з жывога фарфору. Слава падумаў: няма пад рукой фарбу. Яму б спатрэбіліся б відаць усе, якія толькі ёсць у прыродзе, якімі карыстаюцца мастакі. Але ж якімі фарбамі перадаць яе сполах у вачах? Сполах наіўны і радасны, калі бачыць нешта новае, адкрывае маленькую таямніцу.
Сполах устрывожаны ад нечаканасці. Славачка, мой родны, пишу табе пісьмо, а на вуліцы ідзе буйны шумлівы дождж. Неба расколваюць бліскавіцы, пярун трасе ўвесь Гомель, і мне страшна. Як ты там у нашым драўляным церамку? Аўтобус шапоча па асфальтавай стужцы, адмірае кіламетры. І чым бліжэй да Гомеля, тым трывожней на душы ў Славы. Радасная трывога агортвае, хутка ўбачыць сваю добрую жонку Ірку. Жыло такое жаданне ўзяць яе на рукі разам з усімі інтэрнацкімі манаткамі, падручнікамі, канспектамі, сукенкамі, ды несці з Рэчыцкай вуліцы цераз увесь горад аж да вакзала. А мог бы несці і да Рагачова, да свайго пасёлка касманаўтаў, каб толькі аніколі болей не пакідала драўляны домік, у якім жывуць яе два Славікі, вялікі і малы. Слава акінуў позіркам пасажыраў аўтобуса. Многія драмалі, адкінуўшыся ў мяккіх крэслах. Вусаты дзяцюк з раскудлачанай галавой падхрапваў. Яго хацелася штурхануць пад бок. Не шкодзіла б зазірнуць і ў дакументы. Падазроны тып, апрануты з іголкі, але абыякава, зморана спіць, хаця за вокнамі аўтобуса светлая раніца. А нячысцік з ім, супакоіў сябе Слава. У чалавеку найперш трэба прыкмячаць добрае. З іншых пасажыраў прыкмеціў старенькую бабку. Тая сядзела ля акна і не зводзіла вачэй з усяго, што мільгала за аўтобусам. Ёй хацелася гаварыць, але месца побач пуставала, і яна не-не, да і выказвалася ўслых. Ай, ей лужок косіць, от жа мой, я ў хрэмка так касіў, ды спіць голубок пад травяным бугарком. Яе словы шчымліва адгукаліся ў сэрцы Славы. Прыгадалася мама клапатуха. Адчуваў, яна з ім у дарозе. Кожным мігам помніць пра яго і чакае, не дачакаецца, калі вернецца з Гомеля. Яна будзе цэлы дзень гуляць з унукамі, цалюткі дзень расказваць байкі. А калі заплача, стане суцяшаць. Супакойся, Славачка, хутка прыедуць твая мамулька і татулька, прывязуць цукерак, машыну, а можа веласіпед. Унук пільна зазірне ў бабуліны вочы і скажа: «Хачу ракету». Ракету статкам зробіце, як падрасцеш, сядзеце і паляціце шукаць канька-гарбунка. Слава перавёў позірк з бабкі-пасажыркі, якая нагадала яму маму, на маладую пару. Гуркатлівымі галубкамі сядзелі яны па правую руку, шчабяталі пра школу, настаўнікаў, трэніроўкі. Відаць, нядаўнія выпускнікі, аднакласнікі. А пасля пачалі цішком цалавацца. Слава сарамліва адвярнуўся да акна, падумаў: «Ну што, міліцыянер Сцяпанаў, мо і гэта парушэнне грамадскага парадку?» Сарамлівым да дзяўчат удаўся Слава. З Іркай ці не з першай цалаваўся, дык і то ўжо адслужыўшы ў арміі. Чакай, відаць жа, у міліцэйскай форме і цалаваўся першы раз. Слава ад задавальнення ўсміхнуўся, адкінуўся на спінку крэсла, заплюшчыў вочы, так лепей думаецца. Мама неяк расказвала, што ў радзільні ледзь не пераблыталі яго з дзяўчынкай. Прыносіць сястра жывы вузельчык, а мама кажа: «Не маё дзіця, маё поўненькае, светлымі валосікамі, а гэта чарняўка». Распавялі, праўда, дзяўчынка. Да ручкі прывязана паперка, а на ёй надпіс «Таня». Мама ўсё казала: «Відаць, Славік, жонка ў цябе будзе Таня». Лёс паслаў Ірынку. Пазнаёміліся ў інтэрнаце, пры абставінах, можна сказаць, афіцыйных. У пакоі нумар 32, дзе жылі 4 першакурсніцы сельскагаспадарчага тэхнікума, Юля, Лена, Света, Іра, зайшоў міліцэйскі патруль, 2 маладыя сяржанты. Яны жылі на першым паверсе інтэрната, і ўвесь студэнцкі пчальнік стаў аб'ектам іх патрулявання. Пачалі сур'ёзна. Як жывецца, хто крыўдзіць? «Ёсць крыўда», – адгукнулася баявейшая з дзяўчат Юля. Сяржанты насцярожыліся, а яна нечакана дадала:
Хлопцы рэдка заходзяць. Смяяліся дзяўчаты. Павесялелі міліцыянеры. Слава тады ўпершыню сустрэўся вачыма з Ірынай. Яна пушыстым птушанём сядзела з кніжкай на ложку. З-пад вузенькіх броваў крыльцаў пазіралі на яго дзве пралескі, на шчокі ўскочылі смяшынкі. Зарадзілася нясцерпнае жаданне пагладзіць дзяўчынку па шаўкавістай галоўцы, пяшчотна прытуліць, ад некага абараніць. Трапяткія пачуцці да дзяўчыны міліцыянер Сцяпанаў тады прыхаваў далёка ў сэрца, бо ўслых сказаў зусім іншае. А вашы суседкі скардзіліся на хлопцаў, не даюць ім урокі вучыць. Яны і нас даймаюць, растлумачыла Юля. А мы крыўдуем на харошых хлопцаў, яны не завітваюць. Відаць, вашы не знайшліся, чакайце. Чалавек не іголка, у возе не згубіцца, падтрымаў размову Славаў напарнік Жэня. Міліцыянеры не спяшаліся завяршаць абход у пакоі. Дзяўчатам цікава з імі, сталыя хлопцы, рослыя, гавораць разважліва, не тое, што іх аднакурснікі. Ім і самім толькі па 16 гадоў, паступілі ў тэхнікум пасля 8 класаў, а жаніхі мроіліся сталыя. Яны ў той вечар абяззброілі і арыштавалі міліцэйскі патруль. Для пачатку запрасілі сесці, пазнаёміліся. Слава амаль па-армейску адрапартаваў. Сцяпанаў Вячаслаў з Рагачова па камсамольскай пуцёўцы закончыў вучэбны цэнтр МУС, цяпер працуе ў Гомелі. Іра Маскевіч, Светлагорска, дома ў школе вучылася, тут у тэхнікуме. Вось і ўся біяграфія. Слава зноў сустрэўся з яе вачыма. Адчуў, дзявочыя вочы чысцюткімі крынічкамі зазіраюць у яго сэрца. І ён не палохаўся, а радаваўся, бо і яго сэрца чысцюткае, трапяткое, прагла хараства. Ён цярпліва чакаў сваю адзіную спадарожніцу жыцця, верыў, дзесьці ёсць і мо шукае яго. Яна мая, зашчымела сэрца ў Славы пры знаёмстве з Ірай. Такая снілася, пра такую марыў. Пазней, калі больш разважліва асэнсоўваў свае пачуцці, астуджваў іх. Не, Ірка не можа быць маёй нявестай. Ёй 16, мне ўжо 23. Але добра, што сэрца не заўсёды слухае розум, не заўсёды працуе пад яго дыктоўку. Другім вечарам міліцыянеры завіталі да знаёмых дзяўчат ужо не ў форме. Зайшлі пагуляць, праведаць. Цэлы вечар прыгадвалі вершы любімых аўтараў. Слава чытаў Максіма Танка, любіў бязмежна яго мудрыя вершы. Калі закончыўся запас вершаў, якія ведаў на памяць, Іра папрасіла: «А яшчэ што-небудзь?» «Я зараз». Слава збегаў у свой пакой і прынёс белы томік з чорным гусіным пяром. «Во, дарога закалыханая жытам. Цяпер закалышу вас». Яго мяккі напеўны голас доўга гучаў у дзявоцкім пакоі. Адчуў Слава, што вершы падбірае і чытае толькі тыя, якія суладна супадалі з яго пачуццямі, адрасаванымі менавіта Ірыне. «Гатоў я ўсё жыццё аддаць табе, нічога не пакінуўшы сабе, ні крошкі хлеба, ні крупінкі солі, ні сну, ні шчасця, ні людской патолі, ні песні, што пранесла маладосць, каб толькі ты была такой, як ёсць». Іра рванулася з пасцелі, прытулілася да Вячаслава. «Перапішыце мне гэты вершык вось сюды». Дзяўчына трымала ў руках школьны сшытак. У Славы ёкнула сэрца не ад просьбы, ад дотыку дзяўчыны, яе цёплага дыхання, праніклівага позірку. Хіба можна адмовіць? Слава ўзяў сшытак, пагартаў. Там вершы Пушкіна, Ясеніна, Еўтушэнкі. Падумаў, цяпер тут будуць вершы Танка. А мо разам з імі і я? Зірнуў на Ірыну, а тая глядзела на яго з такім захапленнем, нібыта не народны паэт, а сам Слава Сцяпанаў прыдумаў такое паэтычнае прызнанне. Акуратным почеркам перапісаў радок за радком.
Пасля наўскасяк замест подпісу прыгадаў яшчэ адну танкавую страфу. «Прызнаюся табе, што гарую, страціў я і спакой свой сон, і ўсё думаю, і ўсё планую, як цябе захапіць у палон». Іра перачытала напісанае, зачырванелася. І Слава адчуў, што дзяўчына ўспрыняла паэтавы словы за яго прызнанне. Зрабілася і яму горача. А мо і ён пачырванеў ад сарамлівасці. Цяпер у аўтобусе гарачыня зноў шыбанула ў твар. Слава адкрыў вочы. Ці то сон, ці ўспаміны. Аўтобус тармазнуў на нейкім прыпынку. Да Гомеля засталося недалёка. У салон з шумам і вясёлым гіканнем увальваліся маладыя пасажыры, займалі вольныя месцы. Да Славы падсела жанчына з кашолкай. «Грыбкі?» – пацікавіўся Слава. «Ага, сынок, казлякі высыпалі, белыя трапляюцца. Вязу дзеткам, няхай паспытаюць, дзе ж у горадзе возьмуць, усё магазіннае». «Вясковую кабету толькі зачапі, раскажа ўсё чыста, адно ўмей слухаць». Слава слухаў і думаў пра сваю маму. «Яна ж у нас таксама такая, усё дзецям, абы ім добра. І кожнаму сустрэчнаму таксама раскрые душу, абы адчула ў ім дабрыню». «Закурым, каб цешча зачхала», – пачуў Слава ззаду сябе пракураны п'яны голас. Насцярожыўся, кінуў кароткі позірк, імгненна ацаніў абстаноўку. У траіх дзяўчына і два хлопцы, адзін у кухвайцы з кароткай стрыжкай. Пачуў звон шклянак, збіраюцца выпіваць. І дымком пацягнула. Закурылі. Слава зірнуў на суседку. Тая зразумела яго неспакой і сказала ў адрас тых, хто прымасціўся ззаду. «Далёка пойдуць, калі міліцыя не супыніць». Слава не ў міліцэйскай форме, але бабчыны словы кальнулі за жывое. Для яго, міліцыянера, форма не проста адзенне, а форма – вонкавая прыкмета салдата перадавой. Яго фронт перадавая служэнне справядлівасці. А ці справядліва, што трое нягоднікаў парушылі гонар і спакой вось гэтай вясковай бабкі, усіх пасажыраў аўтобуса? Слава рэзка падняўся з сядзення, падышоў да шумнай кампаніі, стрымана і сур'ёзна сказаў: «Маладыя людзі, вы парушаеце правілы грамадскага парадку». «Міліцыянер знайшоўся», – хмыкнуў няголены хлюст, лупатымі вачыма утыркнуўся ў Славу. «Папрашу вас не курыць і схаваць пляшку», – настойліва паўтарыў Сцяпанаў. Яго падтрымалі пасажыры, праўда, не ўсе. Некаторыя прадаўжалі раўнадушна драмаць. А вусаты дзяцюк з раскудлачанай грывай падаў голас: «Няхай прычасцяцца, чаго ўжо там?» «Анё ж совесць пакінулі дома, утапілі ў гарэлцы», – заступілася бабка. Слава сеў на месца. Насцярожана слухаў, што робіцца ззаду. Прыціхлі, патушылі цыгареты. Пачуў рэплікі. «Ды ну яго, прычапіўся! Пачакай, не бубні!» Думкі пра Ірку супыніў звон шклянак выпівох. Цяпер толькі пра іх і думаў Сцяпанаў. Яны не паслухаліся, прадаўжаюць сваё, значыць, патрабуецца ўмяшанне. Яны адабралі яго спакой, парушылі цішыню ў аўтобусе, зняважылі сваімі паводзінамі гонар сумленных пасажыраў. Урэшце не прыслухаліся да справядлівай заўвагі. Іх трэба прыпыніць. Хто гэта зробіць? Бабка з кашолкай грыбоў? Аднакласнікі, што цалаваліся? А мо той храпун? Значыць, яму, міліцыянеру Сцяпанаву, даводзіць справу да канца. Слава пайшоў да вадзіцеля, прад'явіў службовае пасведчанне. «Папрашу вас спыніцца для першага міліцэйскага паста. У салоне хуліганы». Не ўсе пасажыры зразумелі нечаканы прыпынак аўтобуса. Дайшло, калі Сцяпанаў вярнуўся ў салон з двумя міліцыянерамі.
Яны накіраваліся да хуліганаў, прапанавалі ім выйсці. Каля выхаду адзін з гомельскіх міліцыянераў павярнуўся да Вячаслава, ціха сказаў, але ўсе пачулі: «Дзякуй, таварыш лейтэнант». А да пасажыраў знайшліся свае словы: «Добрай дарогі вам, выбачайце за затрымку». Слава прысеў на сваё месца. Бабка ласкава па-мацярынску ўсцешыла: «Добра, сынок, малайчына, такім ліхадзеям і трэба. Такія во і бацьку роднага за капейку прададуць». Слава толькі усміхнуўся ў адказ. Унутрана супакойваўся, вяртаўся да ранейшых успамінаў. Дапамагла ў гэтым незнаёмая бабка. «Ты, сынок, відаць, нарадзіўся, калі свяціла сонейка». «Ага, вясною», мама казала, «у нядзелю». «Няхай жа, сынок, сонейка свеціць табе ўсё жыццейка». «Дзякуй вам». Аўтобус пад'язджаў да вакзала. Людзі пачалі рыхтавацца да выхаду. Развітаўся з бабкай і Слава. Ён падышоў да вадзіцеля, падзякаваў за добрую дарогу і падтрымку, заняў месца каля дзвярэй, каб першаму выскачыць на вуліцу. Іра чакала. Слава абняў, моцна пацалаваў. «Віншую з заканчэннем тэхнікума. Дзякуй, родны, во і дыплом уручылі. Цяпер у нашай сям'і 2 дыпломы. А трэба, Ірка, яшчэ адзін». «Які ж?» Слава загадкава усміхнуўся, не мучыў жонку з догадам. «Дыплом узорнай сям'і. Яго ўручаць нам дзеці на залатым вяселлі». «Будзем старацца». Іра пацалавала мужа. «Давай збірацца, нас чакае Славік». «Я гатова не ехаць, а ляцець, мой родны». Дарога дамоў заўсёды карацейшая і лягчэйшая. Цяпер яны, як тыя аднакласнікі, вуркавалі голубкамі і цішком цалаваліся. Маладыя ж. Неўпрыкмет аўтобус уз'ехаў на Рагачоўскі мост цераз Дняпро. Прыехалі. Стаяў надвячорак. Дагараў спякотны ліпеньскі дзень. Над горадам вісела млявае мроева лета. Загарэлыя людзі вярталіся з пляжаў. Многія ішлі з вудамі і рыбай. Ім найбольш зайздросціў Слава, бо сам заядлы рыбак. У Рагачове было спакойна. Участковы Сцяпанаў добра ведаў, як даецца ім, міліцыянерам, гэты спакой. Але цяпер і ён у вулічным натоўпе ішоў шчаслівым прахожым, да якога вярнулася з вучобы любая жонка. Урэшце будуць разам, заўсёды разам. Так думалася ім і верылася ў гэта. Глава 2. Вакзал усходні ў Мінску. Летняя спёка. Разамлелы асфальт гатоў ператварыцца ў пластылін. І людзям горача. Толькі бадзёра гучыць над новай забудовай крыху ахрыплы голас дыктаркі. Паважаныя пасажыры, на 7-ю платформу пададзены аўтобус на Рагачоў. Шапоча коламі аўтобус, падрулівае да стракатага натоўпу. Чыста вымыты, з мяккімі крэсламі. Сядайце, паважаныя пасажыры, памчыць вас аўтобус у зялёны горад Рагачоў. Гэтаму паселішчу каля 1000 гадоў. Першыя пасяленцы, відаць, былі натхнёнымі людзьмі і рамантыкамі, бо выбралі для сваёй аседлай райскай прыгажосці куток зямлі на правым беразе Дняпра пры ўпадзенні ў яго ракі Друдь. 2 рыбныя ракі, духмяныя лугі, бярозавыя гаі наўкол. У такіх маляўнічых мясцінах жыць толькі летуценнікам, мастакам і закаханым.
Сядай і ты, сівы, і цябе завязе аўтобус Рагачоў. Як проста, пропускам у любы наш горад становіцца білет. Купіў і едзь, куды захочацца. Табе, сівы, захацелася ў Рагачоў. Што ж, паглядзі, калі яшчэ здольны бачыць на прыгажосць Дняпра і Друці, мо ўзварушыцца і ў табе нешта чуллівае, чалавечае. Ты ж, сівы, вучыўся некалі на мастака, рукі меў здольныя. Толькі галава не саўладала з імі, шарыкі пачалі круціцца ў адваротны бок. Сівы не спяшаўся ціснуцца ў аўтобус, дакурваў цыгарету. Праз дымныя акуляры разглядваў пасажыраў. Вочы бегалі, як у гадзіннікавага ката, туды-сюды. Прыкідваў сітуацыю. Знаёмых не бачна. З тоўстымі кашалькамі не відаць. Ухмыльнуўся. Цяпер у кішэні кавалкамі не кладуць. Што ж, пойдзем туды, дзе кладуць. У магазіны, ашчадныя касы, банкі, парнікі. Суцешыў сябе, сівы, і тым, што ў аўтобус не садзіліся лягавыя. З імі лепш не сутыкацца. Міліцыянер адзін на 1000 грамадзян. Дык чаму абавязкова яму, сівому, з ім сустракацца? Ёсць 1000 дарог абысці. Іх і прытрымліваўся мастак у дымных акулярах. Насцярожылі крыху сівога два інтэлігенты з дыпламатамі. Прыслухаўся, навастрыў вушы, гамоняць па-беларуску, бэсцяць нейкага аўтара, абмяркоўваюць кніжкі. Гэтыя не спадарожнікі мне, гнятліва ухмыльнуўся сівы. Я б вам, хлопцы, падкінуў сюжэцік, ды няма ахвоты. Паказаў бы, як па-мастацку выкарыстоўваў вашы кнігі. Асяродак з усімі ахамі і охамі, праблемамі і задачамі на падпал. А з вокладак, калі разам склеіць, атрымліваецца паліца-тайнік. Расчыняеш, а там каньякі розных марак, цыгареты заморскія, пачкі грошай. Паказаў бы вам, ды шлях мой у сваю хату ў клецку адрэзаны. Можна сутыкнуцца з лягавымі, а ў мяне няма вялікага жадання з імі бавіць час. Сівы пстрыкнуў цыгарету ў сметнік, падхапіў у адну руку сабачку, у другую вязку шпалер, палез у аўтобус. Дзяўчынка запішчала, запляскала ў ладкі. «Мамачка, зірні, які сабачка! Пагладзь яго, дачушка!» Сівы па-свойску паднёс шчанюка да малой пасажыркі. Усе ў аўтобусе прыкмецілі сівога. У кожнага чамадан ці пустая сумка, а ў яго сабачка і шпалеры. Светлы касцюм на ім добра пасаваў да рана пасівелай чупрыны. Хлёсткі, без жывата, адпрасаваныя штаны і новыя чаравікі на ім. І, відаць, душэўны чалавек, падумала мама шчаслівай дзяўчынкі, якой пашанцавала прылашчыць дзіўнага лахматага сабачку. Сівы спакойна заняў сваё месца. У размову ні з кім не ўступаў, хаця адчуваў, што шчанюк і шпалеры прыцягнулі ўвагу пасажыраў. Але ж радаваўся сваім пакупкам, бо пераканаўся, што яны напроч адмяталі ад яго усялякую падазронасць. Калі выехалі за горад і аўтобус манатонна зашапацеў коламі, матор адразу закалыхаў пасажыраў. Размораныя спёкай, стомленыя, а можа проста лянотныя, яны паадкідваліся на спінкі і задрамалі. Астатнія паўтыркаліся хто ў акно, хто ў газеты. Сівы асцярожна даткнуўся рукой да ўнутранай кішэні пінжака. Халоднае дула маузера супакойліва дыхнула на яго. Ляжыць, сябручок, чакае свае гулянкі. Сівы яшчэ раз акінуў позіркам салон аўтобуса. Спяць. Колькі сонных людзей у жыцці. Сярод іх можна раяваць у волю. Спі і ты, мой сабачка. Сівы пагладзіў шчанюка той жа рукой, што і маузер. Чамусьці зноў пачаў думаць пра вогненны ствол у кішэні. Ён даўно змазаны і пачышчаны ляжаў у патаемнай схоўні. Цяпер ля сэрца, як вартавы і абаронца. Сівы зірнуў у акно, пачаў прыгадваць. Пад копалем рабілі помнік загінуўшым партызанам, капалі катлавіну, і раптам зброя. Сівы ухапіў ваенную цацку, пажартаваў. Трэба ўзяць, добра ад заказчыкаў адбівацца. Кранаўшчык, бывалы дзядзька, патрымаў у руках маузер, перадаў мастаку. Хай гэта ржаўчына нагадвае табе вайну. Нехта ж, бач, з партызан не паспеў выстраліць па ворогу.
Не ведаў кранаўшчык, што мастак Віця ўжо 2 разы адседжваўся в местах не столь аддаленных і даўно ўжо быў сівым. Некалькі начэй не даваў спакою мастаку заржавелы наган, чысціў, рамантаваў. Радасць пачаў хадзіць за твор, радасць у абойме 5 патронаў, радасць з маузера можна страляць. Доўга хаваў у тайніку, а цяпер каля сэрца, з ім спакайней. Аўтобус ляцеў цераз лес. У варце каля дарогі стаялі густыя ельнікі, бярозавыя гаі. Сівы пазіраў на прыродную прыгажосць па-свойму. І лес, бацюхна, можа стаць дамоўкай, сховай, прыстанішчам. Эх, і адшашлыкуем мы ў ім з Вярзілам. Вярзіла жыў у Рагачове, і Сівы пачаў думаць пра свайго сябрука. Чаму ж не сябрук? Разам адбывалі тэрмін на аб'ектах народнай гаспадаркі. У доўгім сінім бараку побач стаялі іх ложкі. Моцна схеўрыліся мастак Сівы і шафёр Вярзіла, дружбакі сардэчныя, таварышы запечныя. Шафёравымі рукамі можна гнуць падкову ў кузні, а ў мастака галава з ліхтарыкам, чым не пара. Аднойчы Вярзіла папрасіў: «Зваргань партрэт дачкі». Сівы варганіў некалькі начэй. Чаканка атрымалася адмысловай. Надта ж дачку падобнай зрабіў на Вярзілу, што той вельмі ўхваліў. «Трэба будзе зірнуць, ці захоўваюць мой шэдэўр», – падумаў Сівы. Эх, і гульнём жа сярод соннай братвы са сваім дружбаком запечным. У яго матор, у мяне ствол. Трэба ўрэшце паставіць Вярзілу на путь ісцінны. А то 2 разы засыпаўся смех сказаць: «На цялятах і парасятах жывёлавод». Сівы з настроем пазіраў у акно. Аўтобус урэшце прыпыніўся. Курцы вывалілі падыміць. Ляніўцы драмалі. Сівы аддаў надакучлівым дзецям сабачку. Палашчыце, яму сумна. А сам прыціснуўся да акна, лашчыў позіркам прывакзальны натоўп. Жанчын і дзяцей ва ўлік не браў. Вылучаў хлопцаў, мужчын. Прыкідваў, хто б з іх асмеліўся напасці на яго, каб ведаў, што ён Сівы, па якім даўно сумуе турма. Ён выключыў з натоўпу плячыстага вайскоўца, міліцыянера з кабурой і яшчэ 2 хлопцаў-малойцаў, якія трымаліся незалежна, строга, як бы пільнавалі каго. Астатнія воск, шэрасць, агідна падумаў Сівы. Клюнуць на мухалоўку. Мухалоўкамі ён называў дармавыя грошы, цыгарэты і гарэлку. Адной меркай ацэньваў Сівы ўсіх людзей, другой сябе. Чорны маузер з абоймай патронаў узвышаў яго над шэрым натоўпам, надаваў адчайнай незалежнасці і нахабнай дзёрзкасці. З такімі думкамі ехаў Сівы. У добрым гуморы выйшаў на аўтавакзале ў Рагачове. Незнаёмы горад сустрэў лагоднай цішынёй, раскошнай зелянінай. Над дамамі і вуліцамі ліпеньскі водар, на тротуарах вясёлыя пары маладых, купкі светлавалосых русалак, як бы толькі з Дняпра. «Курорт!» – з прыемнасцю адзначыў Сівы. Незнаёмцу з сабачкам і шпалерамі людзі дабрадушна растлумачылі, як знайсці вуліцу Астроўскага. Сівы ласкава падзякаваў, закурыў цыгарэту «Космас» і ўпэўнена пайшоў па незнаёмым горадзе. У сабачкі была клічка Жулік. Яго гаспадара звалі Сівы. Глава 3. Сцяпанаў ішоў па вуліцах Рагачова. Знаёмыя да дробязі вуліцы, хаты з разнымі вокнамі. Нідзе не бачыў такіх прыгожых акон.
Кожны гаспадар выштукоўваў аканіцы пад свой густ ромбікам, сардэчкам, птушачкай. І амаль пры кожнай хаце ганачак. Зноў жа распісны, вымаляваны, з 2 шырокімі лаўкамі. Звычайна хаты толькі вокнамі пазіралі на вуліцу, а ў Рагачове на вуліцу выходзяць і дзверы з ганачкамі. Некалі ў хаце Сцяпанавых быў такі ж ганак. На вуліцу, на розхрыст. Заходь, добры чалавек, госцем будзеш. Хата і ганак Сцяпанавых папалі пад знос. На тым месцы пабудавалі блочны 5-павярховы дом, і ў кожнай кватэры дзверы сталі патайнымі, з сакрэтнымі замкамі. Дзверы і замкі. Неяк мудры славаў дзед Андрэй, які зведаў парахавую горыч грамадзянскай вайны, зазначыў маладому участковаму: «Запомні, унучак, не ад злодзея замок, а ад добрага чалавека». Цяпер Сцяпанаў са смяшынкай прыгадаў кур'ёзны замок, які нядаўна ліквідаваў. У адной з вёсак на яго ўчастку прыкмеціў: дзеці бегаюць за агародамі і цягаюць за сабой паляўнічае ружо. Паспяшаўся да іх. Дзе ўзялі цацку? У бабкі Агапы, яна ружом вароты запірае, каб не расчыняліся. Участковы агледзеў зброю, зараджаная, толькі курок узвесці і бабахне. Патроны ёсць у ружа? Дзяўчынка ўзяла Вячаслава за руку, падвяла да дуба, пагрэбалася ў лісцях. «Во, бярыце, дядя!» «А цяпер, падабраўшы патроны, сказаў Сцяпанаў, вядзіце да бабкі Агапы». Аказалася, яе дзед даўно памёр, быў паляўнічы, і ружо бабка скарыстоўвала, як замок. Ідзе па вуліцах Рагачова супрацоўнік міліцыі Сцяпанаў. Любуецца дамамі і наталяецца ранішняй цішынёй. Прыгадвае разблытаныя ўжо клубкі і цешыцца вясёлым сонцам, якое выкацілася над Дняпром, і зачало зусім новы дзень. Такога дня не ведаў яшчэ аніводзін чалавек у свеце. Ён новы і для Сцяпанава, якім стане, як пройдзе. Пачуццё гаспадара ахоплівае участковага Сцяпанава. Тут нарадзіўся і вырас, добраахвотна, з вялікага даверу рабочага калектыву сельгасхіміі і гаркома камсамола надзеў на сябе мундзір міліцыянера. Добраахвотна і з даверу. Не ў кожнага ёсць такая мужная ахвота, і не кожнаму можна даверыць сіні ваенны кіцель з чырвонымі канцікамі на штанах і кукардай на фуражцы. Ідзе, спяшаецца Сцяпанаў у аддзел міліцыі на ранішнюю нараду. Статная пастава, крок лёгкі, з ім многія пачціва здароўкаюцца, ветліва адказвае знаёмым і незнаёмым. Ловіць на сабе позірк не толькі добразычліўцаў, а і тых, каму яго дакладны крок і добры настрой упоперак іх прахіндзейства. Што ж, няхай касавурацца да пары. Ад іх злобы больш цвёрдым робіцца крок і характар Сцяпанава. Ім не зразумець, у знешне строгім участковым спявае зараз душа, на яго паэтычнай струне гучаць вершы земляка Алеся Жаўрука. Пад прывольным рагачоўскім небам, на дняпроўскім беразе крутым, мы яшчэ збярэмся калі-небудзь, прыгадаем песеньку аб тым, як шумелі маладыя клёны, як між хмарак ціхі месяц плыў, як на нашай вуліцы зялёнай сам Сямён Міхайлавіч Будзённы у Дняпры каня свайго паіў. Алесь Жаўрук ведаў, што золкія туманы ніколі не атруцяць зялёную траву над Дняпром, а над ціхімі магілкамі змагароў будуць стрымаць каравул не толькі строі ліп ды клёнаў. Вера паэта дапамагала Сцяпанову ў нялёгкіх міліцэйскіх буднях. Панядзелак, дзень панядзелі пачынаецца са збору асабовага складу міліцэйскага атрада. Вядзе нараду падпалкоўнік Бойка, які належыць вайскоўцам, работнікі коратка і выразна дакладваюць абстаноўку. Сцяпанаў пазірае ў мужны твар начальніка міліцыі Бойкі, у заклапочанай тварнам паліта на аддзела Купрыенкі, бачыць суровыя твары сваіх таварышаў Міхалькова, Котава, Лугоўскага, Жаркевіча, Літвінава, Кахоўскага, Касэнкі, Зайцева, Царыкава, Дзегцярэнкі.
Пра кожнага з іх ведае нешта чалавечае, душэўнае, з пэўнымі хібамі і адметнымі вартасцямі, а знешне бачацца толькі сур'ёзныя твары. Вячаслаў зірнуў на стэнд з тэкстам прысягі і неяк своеасабліва прабег вачыма па радках, якія ведаў на памяць. Я клянуся не шкадаваць сваіх сіл, а калі спатрэбіцца ахвяраваць і жыццём пры ахове савецкага грамадскага і дзяржаўнага ладу, сацыялістычнай уласнасці, асобы і правоў грамадзян. Што ў вас на ўчастку, таварыш Сцяпанаў? Праводжу, таварыш падпалкоўнік, прафілактычную работу з насельніцтвам, наладжваю кантакт з сельсаветамі, праўленнямі калгасаў, школамі. Ёсць некалькі спраў, над якімі працую: самагонаварэнне, бойка, прапажа гусянят. Ведаю, заканчвайце разбірательства. Начальнік ва ўпор зірнуў на участковага. У вас, таварыш Сцяпанаў, участак вялікі, 49 вёсак. Улічыце не проста сельскі, а прыгарадны участак. Завязвайце тесныя кантакты з дружыннікамі, паспрабуйце адрамантаваць матацыкл з каляскай, ён дапаможа ў рабоце. Дзякуй вам, радасна вырвалася ў Сцяпанава, замест вайсковага ёсць, слухаюся. Ён даўно марыў пра тэхніку, хаця б якую-небудзь. Тады знітуе сваімі наездамі ўсе вёскі, а валодае больш дакладнай і аператыўнай інфармацыяй. А жонку перавезлі з Гомеля, пацікавіўся Бойка. Так точна, таварыш падпалкоўнік, сям'я ўрэшце ў поўным зборы. Вось і рапарт з гэтага выпадку. Пакуль начальнік праглядваў рапарт, Вячаслаў растлумачыў сваімі словамі. Прашу, таварыш падпалкоўнік, паставіць мяне на атрыманне кватэры. Нас ужо 3, а жывём у аварыйнай драўлянай хаце. Яшчэ бацькі ў ёй пачыналі жыць. Будзем старацца, таварыш Сцяпанаў. Разыходзіліся дружна, шумліва. Слава ўзяў за локаць напарнік Міхалёў, падміргнуў. Віншую, дачакаўся жонку. Цяпер спакайней будзеш па ўчастку ездзіць. Дзякуй, Владзімир Пятрович, мне добра з Іркай. Падышоў Касенка, перавёў размову на службовы лад. Хочаш, Вячаслав Мікалаевич, пакажу выдатныя пальчыкі? Хацеў бы лепш пабачыць іх гаспадара. Цяпер ужо хутка, паабяцаў Касенка, і яны зайшлі да яго ў кабінет. Славу вельмі цікавіла работа эксперта-крыміналіста. А на гэты раз Касенка дапамагаў яму раскрыць зладзеяў, якія разабралі матацыкл на запчасткі. Вось гэтыя пальчыкі выкочвалі матацыкл з гаража. Задаволены знаходкай, Валянцін Васильевич паказаў фотаздымак. А далей? Далей, Вячаслав Мікалаевич, будзем шукаць разам. К абеду Касенка і Сцяпанаў ужо мелі некалькі прозвішчаў механікаў па матацыклах. Да завяршэння аперацыі прыступілі оперупаўнаважаны крымінальнага вышуку Зайцаў і участковы інспектар Сцяпанаў. Праз пэўны час зладзеяў затрымалі. І якраз у той момант, калі яны не чакалі сустрэчы з работнікамі міліцыі. Некалькі дзён Сцяпанаў чараваў над выдзеленым яму матацыклам, рамантаваў яго, як песню спяваў. З дзяцінства падабалася яму ўсё, што круцілася, рухалася, жадаў разгадаць сакрэт. Пасля заканчэння сярэдняй школы пайшоў на курсы шафёраў, а адслужыўшы ў арміі, працаваў там майстрам. Дырэктар аўташколы Цішкоў, калі прымаў Сцяпанава на пасаду майстра, паставіў умову. Вунь, бачыш, каля плота стаіць ЗІЛ-157. Збярэш, завядзеш, будзеш вучыць курсантаў. Тады Слава з месяц трымаў выпрабаванне. З армейскай настырнасцю даводзіў машыну да ладу, завёў, праехаў па школьным двары. За ім пільна назіраў дырэктар. Акуляры ў яго з'ехалі з пераносся, і ён з-пад іх, уражаны і здзіўлены, назіраў за віртуозам-вадзіцелем. Бяру механікам, з задавальненнем, як усё роўна паставіў 5 на экзамене, сказаў Цішкоў. Сцяпанаў падрыхтаваў 7 выпускаў курсантаў, і толькі адзін з навучэнцаў не здаў на правы. Вячаслаў з ім валаводзіўся больш, чым з кім, і першы раз усур'ёз зазлаваў. Табе, хлопец, лепш усё ж конем хвасты накручваць. Цяпер з матацыклам Сцяпанаў управіўся лёгка.
перабраў сваімі рукамі ўсе яго костачкі, разабраў і сабраў карбюратар, мотор, падзарадзіў акумулятар, падлатаў колы, выправіў сістэму запальвання і фару, падфарбаваў корпус. І вось сіні матацыкл на калясцы, якога напісана «Міліцыя», весела завуркатаў. Сцяпанаў надзеў шлем, а фуражку, карычневую папку палажыў у каляску, узяўся за ручкі. На яго з усіх бакоў, хто быў на месцы ў міліцэйскім двары, закон кабінетаў пазіралі сябры. З нейкім асаблівым душэўным настроем праводзілі Вячаславу першы, як казалі, механізаваны рэйс. Пачаліся новыя будні участковага інспектара Сцяпанова, якія прынята ацэньваць коратка: служба дні і ночы. Давайте же мы хоть один день проедем по маршруту Сцяпанова. Пасля ранішняй пяцімінуткі ў аддзеле Сцяпанаў заводзіць свой матацыкл, едзе на участак. Накірунак адзін, шаша на Бабруйск. Тут адразу ж за Рагачовым абапал дарогі пачынаюцца вёскі і нівы, лясы, рачулкі, азёры. За ўсё ў адказе. На участку 2 сельсаветы, Запольскі і Дварэцкі. Куды ехаць? У вялізныя па 200-100 двароў, Бронныя, Каласы, Хомічы, Стрэнькі, Філіпкавічы, Аннаўку, Кашары, Гусараўку, альбо ў маленькія паселішчы, Раманаўку, Сухое балота, Смольнае, Марусіна. Усюды хочацца пабываць. Усюды ёсць праблемы і пытанні для участковага. Імчыць матацыкл па вуліцы Леніна, каля аўтавакзала, па мосце цераз Друдзь, па пасёлку касманаўтаў, а далей прамая шаша на Забалоцце. Паабапал дарогі грыбныя лясы. Вячаслаў думае, маладых, такіх, як і ён сам, гэтыя лясы прывабліваюць хараством, грыбамі, ягадамі, кветкамі. А быў жа час, калі ў гэтых лясах гулялі банды Белавусава, Баханцева, Камісарава. Па выхадных днях на гэтай шашы нехта Назараў рабаваў усіх, хто рухаўся з горада. У гэтых прыгожых лясах шмат старых акопаў з вайны, а ў навакольных вёсках брацкія магілы. Сцяпанаў неяк зайшоў у раённы музей народнай славы і выпісаў у блакнотик некалькі прозвішчаў. Ля вёскі Марусіна згінуў Ваня Кліменка з Краснодарскага краю, Андрэй Кулічэнка з Вінніцкай вобласці, Петя Ладонін з Растоўскай вобласці, Вася Пажэтных з Армавіра, Саша Сухаўса з Смаленшчыны. Ці ведаюць шчаслівыя вучні Забалоцкай школы, якія ходзяць у Марусінскі лес у грыбы, што было тут у чэрвені 1944 года за некалькі дзён да вызвалення раёна? Ці ведаюць адчайнага генерала Пятроўскага, які 12 ліпеня 1941 года са сваім 63-м стралковым корпусам выбіў фашыстаў з Рагачова і Жлобіна? Каго яны назавуць з 8000 партызан, якія змагаліся і гінулі ў лясах Рагачоўшчыны? Што чулі пра даліну смерці каля Дняпра? Усё гэта хвалюе участковага Сцяпанова, і ён па дарозе заязджае ў Забалоцкую школу, знаёміцца з настаўнікамі, з планамі выхаваўчай работы, запісвае ў блакноцік цяжкіх падлеткаў, распытвае пра іх. Міліцыянеру трэба ведаць усё і ў пэўны момант прыняць адзіна правільнае рашэнне. Далейшы афіцыйны прыпынак сельсавет, праўленне калгаса. Кіраўнікам, партыйным сакратарам пакідае візітку. Вас абслугоўвае участковы інспектар аддзела ўнутраных спраў, малодшы лейтэнант міліцыі Сцяпанаў Вячаслаў Мікалаевіч. Ад сябе дадае: прашу вас, таварышы, звяртацца па любых пытаннях у любы час сутак. Хачу пабываць на сходах калгаснікаў, на вечарах моладзі. Лічыце сваім чалавекам. І лічылі, і паверылі. Свой, надзейны, які бескампрамісна і бясстрашна гатоў разблытваць любы клубок узаемаадносін. Імчыць міліцэйскі матацыкл.
На дарозе невялікая вёска. Хата за каніцамі і антэнай, як ва ўсіх людзей. Толькі жывуць тут п'янтосы бацькі. Трэба заехаць. Прыпыняецца, заходзіць у двор, стукае ў дзверы. Чуваць дзіцячыя трывожныя галасы. Плачуць. Заходзіць міліцыянер у хату. «Дзе ж бацькі вашы?» «Мы не знаем», – усхліпвае мурзатая дзяўчынка. Ад яе позірку халадзее, абрываецца душа. «Дядя, мы есці хочам», – адгукаецца кудлаценькі хлопчык. «Пачакайце, я зараз». Вячаслаў кіруе ў магазин, купляе хлеба, напітку, цукерак, распытвае пра Міхасёвых. Другі дзень гуляюць у суседняй вёсцы. Карміў дзяцей міліцыянер, крыўда і злосць душылі яго. У іх, Сцяпанова, сям'і 5 дзяцей, адно па адным. Бацька пастухом быў, маці рабочай на заводзе. Такога нават не ўяўляў. Сцяпанаў адшукаў п'яных Міхасёвых і, ледзь стрымліваючыся, каб не сарвацца на грубасць. Міліцыянеру ў любым выпадку трэба быць тактоўным, спакойным, без лішніх эмоцый. Узяў у іх падпіску. Дрыжачымі рукамі, звыклымі толькі да шклянкі, пісалі: «Мы, Тит Миколаевич і Марфа Сафроновна, абяцаем у дальнейшем не злоўжываць спиртнымі напіткамі, глядзець дзяцей і не скандаліць з маці. Калі парушым падпіску, то рабіце з намі, што хаціце». У адной з вёсак дварэцкага сельсавета зайшоў у хату самагона курню. Гаспадыня разгублена сустрэла участковага. 6 дзяцей ашчаперылі яе. Ля печы стаяў самаробны апарат. «Што, цётка, не чакалі гасцей?» «Не», абаламучаная, давай баджэй прытушваць печку. «Вой, агнісцік мой чалавек закамандаваў, каб яму блёхала ў галаве». «Вось што, гаспадыня, выстаўляйце на стол усё ваша зелле». Пачала выцягваць шафак, паліць за печы з-пад падлогі, паўлітэркі, слоікі, графіны. Дапамагалі дзеці. «Усё?» – спытаў Сцяпанаў. «Да, кропелькі», – адказала ацёпваючыся гаспадыня. «Мама, а бетон у склепе?» – азвалася школьніца. «Ой, асатанела ад нечаканкі. Праўда, дзеткі, там яшчэ брага». Вячаслаў бачыў, як шчыра перажывае маладзіца, як ёй самой даўно хацелася б пазбавіцца ад гэтага зелля. Думаў, перадумаў, як жа і чым завяршыць праверку. Ён тут, у гэтай сітуацыі адзін, не параішся ні з кім, не вычытаеш адказу ў падручніку. Рашэнне мусіш прымаць неадкладна. І ён прыняў. «Вось што, гаспадыня, дзе ў вас сметнік?» «А во, за дрывотняй». «Бярыце гэта зелле, нясіце на сметнік і вылівайце». Жанчына не пярэчыла, не шкадавала дабра, а загадала дзецям: «Давайце, дзеткі, баджэй». Вячаслаў пазіраў, як выконвалі яго загад, верыў, што цяпер супраць мужа выпівохі займеў ажно 7 надзейных памагатых, жонку і 6 дзяцей. Напісаў на белым аркушы паперы некалькі слоў пратакола. Самагонны апарат у Навіцкіх ліквідаваны. Паставіў дату, распісаўся. Бралася к вечару, а летам вечарэе позна. «Пара б дадому», зачакаліся Іра і Славік. «Выбачайце, родныя, трэба наведаць яшчэ адну сям'ю, праверыць образ жизни былога падсуднага садоўніка. Што садзіць ён цяпер, як паводзіць сябе». Матацыкл адлічвае новыя кіламетры паміж вёскамі. «Даўно па іх, відаць, не ездзіў старшыня», думае Сцяпанаў. «Трэба неяк пагаварыць, моб узяўся за рамонт». З-за павароткі паказаліся першыя хаты пад шыферам з тэлеантэнамі. Міліцыянер у вёсцы, як і лекар, едзе да аднаго цяжка хворага, да якога выклікалі, а пасля, аказваецца, трэба глядзець і іншых. Калі Сцяпанаў прыпыніўся, каб спытаць, дзе жыве садоўнік, яго тут жа акружылі людзі. Паступіла скарга ад суседзяў, якія ніяк не могуць правесці мяжу паміж соткамі. Сцяпанаў запісаў прозвішчы, а пасля сказаў: «Добра, людзі, я пагавару са старшынёй, пад'едзем заўтра, а сёння пакажыце мне хату садоўніка. Даўно пара ўціхамірыць, сукаваты чалавек. Яго, відаць, як нарадзіўся, укусіла шалёная муха». Сцяпанаў уважліва слухаў рэплікі вяскоўцаў і думаў: набалела ім.
Як жа было не заехаць? Садоўнік з маці быў у хаце. Сустрэў міліцыянера стрымана, але запрасіў сесці на канапу. Сцяпанаў дастаў з папкі паперу, пачаў запісваць, дзе і кім працуе, якая сям'я. Садоўнік даваў тлумачэнні, але адчувалася, сядзеў як на патэльні. Сядзеў, відаць, пакуль не прыпякло, да раптам падхапіўся, паляцеў у сенцы. Старая маці кінулася да раз'юшанага сына. «Апомніся, Іван, што ўдумаў? Не мяшай, сыдзі з дарогі, адкарабошу міліцыянеру башку!» Сцяпанаў падлаўчыўся, ухапіў руку садоўніка за запясце, моцна сціснуў. Той войкнуў, выпусціў сякеру. Цяпер трэба працягнуць да інцыдэнту сведак. А як? Дзе іх узяць? Маці наўрад ці пойдзе ў сведкі на такога абаламучанага. І Сцяпанаў вырашыў перанесці гаворку на вуліцу. І ў двары садоўнік ні з таго, ні з сяго крычаў: «Усё роўна лупешу, жывы не выйдзеш!» Падаспелі вяскоўцы, якраз жа ехалі механізатары. Сцяпанаў папрасіў іх падпісаць рапарт на імя начальніка міліцыі, які заканчваў так: «Прашу прыцягнуць садоўніка да крымінальнай адказнасці». Дагараў доўгі і спякотны жнівеньскі дзень. Сцяпанаў вяртаўся ў Рагачоў. Стома і крыўда на незаслужаную абразу хулігана садоўніка ціснула на сэрца. А было і прыемна, недарэмна пражыты дзень. Шмат дзе пабываў, закрыў некаторыя заявы, займеў новыя. З'яўленне міліцыянера ў вёсках абавязкова пакіне след. Перададуць з хаты ў хату яго рашэнні, будуць абмяркоўваць, а гэта і стане выхаваўчым урокам участковага Сцяпанава. Дома чакала Іра, як заўсёды устрывожаная. «Слава, што здарылася? Чаму так позна? 3 разы падагравала вячэру». Слава зняў шапку, моцна прытуліў да сябе жонку, адчуў прыемную слабасць у целе, суцешыў: «Такая ў нас работа, Ірка». Слава падышоў да ложка, на якім соладка спаў сынок, дасціпнік Славік, ледзь улоўна дачыркнуўся да яго бялявай галоўкі, вярнуўся на кухню. «А цяпер, Ірка, будзем вячэраць. Давай усё, што ёсць у хаце. Мама твая прыходзіла, блінцоў прынесла, каўбасы». «Ах, мама, моя нястомная клапатлівіца», задумліва сказаў Слава. «На ўсіх хапае пяшчоты. Давай заўтра сходзім у госці. Я з радасцю, родны». Ірына цярпліва вучылася быць жонкай міліцыянера. Глава 4. Дом Вярзілы белым доўгім бункерам стаіць уздоўж вуліцы. Такіх, відаць, у горадзе мала. Глухой сцяной да людзей, да яшчэ абгароджаны высокім штакетнікам. У Рагачове амаль усе прыватныя дамы вокнамі, дзвярыма, разнымі ганкамі і аканіцамі выходзяць на вуліцу. Адкрыта і без таямніц, як ва ўсіх сумленных людзей. Вярзілу лішняе вока, як сабаку кій. Таму і прыезд сівога застаўся незаўважаным суседзямі па вуліцы. Госць з сабачкамі, шпалерамі вёртка шмыгнуў за высокую браму, шчоўкнула жалезная засаўка. Сябрукі павіталіся. «Здарова, Віктор! Салют, Вітька! Як пажываеш, гаспадар?» – пацікавіўся сівы. «Гаспадар той, у каго грошы». «А ў цябе што?» «У мяне, Вітька, вошы, а не грошы», – паскардзіўся Вярзіла, каб чулі жонка і дзеці. Звярнуўся да іх: «Накрывайце стол, госць у хаце». «Я вось табе падарункі прывалок», – усміхнуўся сівы. Дзеці ўхапілі сабачку, жонка – шпалеры. Вярзіла стаяў, разглядваў падарункі, а шустры сівы падміргнуў: «Шпалерамі зменіш абстаноўку ў хаце,
а з шчанюка вырасце злосны гаўкала. Вартаўнік гаспадару, калі той клад знойдзе. Вярзіла зразумеў. Сівы без дела не завітае, хоча ўцягнуць у шухер. У хаце за сталом яны паводзілі сябе дружбакамі. Сівы пацікавіўся, дзе вісіць партрэт, які ён адчаканіў у сінім доўгім бараку. Прайшоўся па пакоях, прыкінуў, дзе яго паселяць. За сталом гаварыў вясёлыя тосты, за прыгожае жыццё пад сінім небам і каб ліса ў сведкі не выстаўляла свой хвост. Знешне, хто не ведаў іх, гэта была прыстойная гаворка двух сябрукоў, якія даўнавата не бачыліся і засумавалі адзін па аднаму. Нячысцік, відаць, шмат ботаў стаптаў, пакуль такую пару падабраў. Сівы і Вярзіла амаль аднагодкі, аднаму 45, другому 43, па 2 разы жанатыя, па 3 дзяцей ад 2 шлюбаў, абодва работнікі культуры. І ў кожнага па 2 пасадкі. Сівы першы раз загрымеў, будучы ў арміі, а ваенны трыбунал вынес прыгавор пазбавіць волі на 2 гады і 6 месяцаў. Фармуліроўка за крадзеж дзяржаўнай маёмасці, парушэнне правіл каравульнай службы, праяўленне злоснага хуліганства, адзначанага выключнай дзёрзкасцю. Другі раз на пасадку Сівы пайшоў праз 10 гадоў. Быў час падумаць, узяцца, як кажуць, за розум, меў прыстойную працу, а ў сям'і 2 малых сыноў. Але адной цёмнай восеньскай ноччу не спалася яму і 2 сябрукам. У гаражы аддзела культуры райвыканкама ў Клецку зарвалі замок, пазычылі машыну ГАЗ-69 і паехалі ў вясковы магазин, прыхапілі там тавараў на 2000 рублёў і той жа ноччу адвезлі ў Баранавічы да знаёмай жанчыны для збыту. Машыну кінулі на дарозе. Праз тыдзень зазірнулі ў клецкі магазин нумар 52. Узялі 6 бутэлек каньяку, каўбасы на закусь, 3 штаноў і 100 рублёў грошай. Падмацаваўшыся каньяком і каўбасой, той жа ноччу залезлі ў магазин вёскі Сіняўка. Усяго на рахунку зладзею аказалася 5000 рублёў. Жыццёвы карабель Сівога прызямліўся цяпер на 8 гадоў. Што ж карыснага зрабіў у жыцці Вярзіла? Пра такіх у народзе кажуць, выдабыў да неба, а дурань як трэба. Ростам пад 2 метры, вучыўся пасрэдна, хацеў стаць будаўніком, не хапіла хацення. Год працаваў у Карэліі, пасля здаў на правы, працаваў шафёрам у розных арганізацыях, дык дакруціўся да ручкі. Піў аднойчы ў адчайнай кампаніі, дамовіліся пад перазвон шклянак ноччу выехаць на аперацыю цяляты. Залезлі, што піліпаўскія галодныя ваўкі ў калгасны цялятнік пад Рагачовым. Прыхапілі ў машыну некалькі жывёлін. Уявіце, Вярзіла з цялём на карку. Вынік. Жывёлавод Вярзіла атрымаў 2 гады і 6 месяцаў адпачынку далей ад людзей і нявінных жывёлін. Другі раз Вярзілу захацелася парасяціны. З сабутэльнікам Касым на матацыкле з каляскай яны трапілі майскай ноччу аж у Кіраўскі раён. Грабанулі на калгаснай свінаферме ў вёсцы Даброціна 11 парсючкоў. Суд вынес суровае пакаранне злодзеям, кожнаму па 5 гадоў няволі. На апошняй пасадцы Сівы і Вярзіла састыкаваліся. І вось цяпер яны сядзелі на верандзе ў Вярзілы, дыхалі летнім водарам, які вісеў над працавітым і курортным Рагачовым. Моцны падпітак і радасць сустрэчы выклікалі на адкрытасць, якую праяўлялі па-свойму. «Пракаціцца нам, Віктор, прагуляцца па глобусу. Засядзеліся, Вітька, твая праўда. У цябе, Віктор, матор?» Сівы гагатнуў, бо атрымалася ў рыфму, задумаўся, каб сказаць у рыфму і пра тое, што ён меў, а ў мяне сакол, ствол. Сівы азірнуўся наўкол, нікога. Тады ён рэзка адхінуў крысо пінжака і выцягнуў з унутранай кішэні маузер. «Гэта, Віктор, не кол, а ствол». Сівы тут жа схаваў сваю цацку, а Вярзіла моўчкі падняўся, кінуў коратка. Пайшлі ў гараж. Там уключыў святло, закубраваў дзверы на засоўню.
Згнюпіўся, згорбіўся за белым масквічом, пачаў кешкацца ў нейкіх кайстрах. Раптам, як гарачы, падскочыў. Гэта Вітька што? Сівы рэдка чаму здзіўляўся, а тут аж гепнуўся на багажнік машыны. Ну і Віктор, сакол, дзе ўзяў, купіў. Глядзі, сам бацюх на ТТ, найвейшы за мой, радаваўся Сівы не столькі зброі, колькі Вярзілавай згодзе. Ён жа ведаў, што, паказаўшы яму пісталет, Вярзіла тым самым даваў згоду на аперацыю. Сябрукі перанеслі ў гараж недапіты каньяк і закусь. Пачалася тайная змова. Разумееш, Віктор, заводзіў сваю філасофію Сівы, на белым свеце столькі зявак, што нам за імі толькі жараваць, згібнуць не дадуць. Сівы падышоў да дзвярэй, зазірнуў у двор. Вокны ў хаце цёмныя, спіць жонка Вярзілы, спяць яго дзеці. У другой палове хаты спіць сястра Вярзілы, гандлёвы кіраўнік. Спакойна спіць горад, толькі на станцыі перасвістваюцца цягнікі, ды недзе на вуліцах гудуць рэдкія машыны. Сівы зірнуў на зоркавае неба, супакоіўшыся, вярнуўся ў гараж, прапанаваў: «Давай, Віктор, гахнем з-за разявак і храпуноў». Выжлукцілі. Зюзюканне пайшло жвавей. «Ты, Вітька, даў кухталя маёй ваўцы». Вярзіла адвесіў грыбы, замурчаў: «Не з тым размахам жывём, лежані мы». «Правільна, Віктор, жыць трэба весела і прывольна. Як кажуць, самыя лепшыя песні салавей спявае на волі. Давай за гэта гахнем». У гаражы зноў дзвякнуліся, стукнуліся шклянкамі. Сівы хрумсцеў свежым гурком і блямкаў: «Разумееш, Віктор, хацеў я жыць прыгожа. Не даюць, мяшаюць. Ты ж бачыў маю цяпліцу ў клецку? Яна мне часта сніцца, водзіка сядзіць». Вярзіла грымнуў кулаком па свой галаве. «Трэба ж адчыбучыў капілку. Усё сам зрабіў сваімі гэтымі мазольнымі рукамі», – пакрыўдзіўся Сівы. «Ну, а калі не хапіла расады на такую дзялянку, пазычыў у суседзяў, дык згамтаць хацелі». Вярзіла, відаць, не зусім разумеў крыўду Сівога, бо тут жа наліў яму і сабе каньяку і прапанаваў: «Вып'ем з гора». Зноў захрумсцелі гуркамі. Сівы замяў размову пра сваю цяпліцу. Пачалі гайстрыць план аперацыі, як аблапошыць разявак і храпуноў. А мы ўсё-такі прыпынімся і раскажам, пра якія чаранкі плявузгаў Сівы. У Клецку на Панкратаўскай вуліцы кожны пакажа вам сіні дом з белымі аканіцамі. Ён пабудаваны не як усе, а глыбей у агарод, далей ад вуліцы. У двары шмат усялякіх забудоў, але вылучаецца адна, доўгім шлейфам з шэрых блокаў цягнецца ўздоўж гарадскога парку. Гэта і ёсць цяпліца, вяршыня мастакоўскіх здольнасцей Сівога. Тут ён у вольны час, а ў машыніста вадаканала суткі дзяжурыць трое дома, хапала часу, паставіў на прамысловую аснову вырошчванне тюльпанаў і гваздзікоў. Прадукцыю вывозіў у Мінск на камароўскі рынак, і там за 1,5–2 рублі мінчане нюхалі яго кветачкі і дарылі імяніннікам маладым на вяселлі. Апетыт разгараўся. Сваёй расады станавілася мала, да і вырошчваць іх марудна. Грошы прыспешвалі час, і Сівы, схеўрыўшыся, пачаў арганізоўваць начныя набегі на дзяржаўныя цяпліцы. У Лідскім і Зеленгасе пазычылі 15 000 гваздзікоў, у Гродзенскім 2400, у адным з калгасаў Астравецкага раёна 7200. Сваёй цяпліцы Сівому стала мала, пачаў высяваць крадзеную расаду ў цяпліцы свайго начальніка, у сябрукоў. Дапамагала жонка. Набегі хазараў завяршыліся, як і трэба было чакаць, правалам. Не вытрымаў самы маладзейшы з кампаніі хаўруснікаў, раскалоўся. Сівому і яго армянскаму сябруку Завену ўдалося замесці сляды. Так паранены звер па клічцы Сівы з'явіўся ў рагачоўскага Вярзілы.
а таму з прыхаваным пісталетам, з хвастом лісіным ды пашчай ваўчынай даўно не хапала надзейнай апоры. Дык вось што Віктор даводзіў сівы са свайго вопыту. Займацца справай трэба мець вольны час, а ты служыш шафёрам у кінасетцы, кожны дзень на вачах у начальніка. Праўда. Во, бачыш, што ў вашай сетцы няма нічога ні пыльнага і ні мокрага. Трэба пашукаць. У маленькае гаражнае акенца пачала зазіраць заранка. Светлая шэрань распаўзалася над прыдняпроўскім горадам. Наступаў новы дзень. Якія падарункі нёс ён кожнаму чалавеку на зямлі. У той жа дзень проста і лёгка Вярзіла займеў новую работу, стаў памочнікам кінамеханіка. Вечарам 2-3 сеансы, можна дамовіцца з кінамеханікам і зусім не выходзіць. Нікому з тых, хто пераводзіў Вярзілу на новую пасаду, нават і ў галаву не цюкнула спытаць: «А чаму ты, чалавеча, двойчы судзімы, ідзеш з зарплаты 140 рублёў на зарплату 80 рублёў?» Тым часам падрыхтоўка да аперацыі падыходзіла да завяршальнага этапу. Сівы адчаканіў для вярзілавага масквіча новыя нумары, а Вярзіла сабраў у стары школьны партфель неабходны інструмент, нажоўку, 3 нажовачныя палотны, манціроўку, ручную дрэль, геаграфічныя карты. На захадзе жнівеньскага дня белы масквіч з фальшывымі нумарамі пакінуў дварышча Белага дома, падобнага на бункер. Глава 5. Асенні вечар гасне ў хаце. Пляце, задумаўшыся маці, вянкі цыбулі залатой. А з успамінаў перад ёй жыццё ўстае, што праляцела, і непагодай прашумела над гэтай хатаю старой, над яе доляй, над зямлёй. Цыбуля ж горкая такая, з вачэй аж слёзы выціскае. Максім Танк.